Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добры дзень, сябры. Перад мікрафонам Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Унучак. Тэма сённяшняй размовы – стараверы ў Беларусі. Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шаноўныя слухачы. Хто такія стараверы? Стараверы альбо старажытна-праваслаўная ці дрэўня-праваслаўная царква – гэта частка праваслаўнай царквы, якая не прыняла рэформу патрыярха Нікана сярэдзіны 17 стагоддзя. Тады ў Маскве быў скліканы царкоўны сабор, які меў на мэце прывядзенне рускага набажэнства ў адпаведнасць з грэчаскім набажэнствам. Ну і частка духавенства і частка вернікаў не прыняла гэтых рэформаў. Яны датычыліся ў асноўным такой абраднасці, напрыклад, як пісаць імя Ісус з двума і ці з адным. Таму што стараверы настойвалі, што, канешне, з адным трэба пісаць. Жагнацца двума пальцамі ці трыма. Паводле рэформы трыма, а згодна з іхнымі правіламі двума патрэбна. Як спяваць, якія ўжываць богаслужбовыя кнігі, як пісаць іконы. Асноўна датычна было гэтага. І было некалькі такіх рэформаў на працягу патрыяршаства Нікана і царавання цара Алексея Михайловича, якія прызналі тых, хто не прымае рэформу, еретыкамі, а да еретыкоў дзяржава ставілася вельмі сурова. І таму яны уцякалі з маскоўскай дзяржавы, пазней з расійскай імперіі. Калі стараверы з'явіліся на нашых тэрыторыях? Першыя стараверскія пасяленні з'явіліся ўжо ў 1669 годзе. Гэта пасля вайны 13-гадовай Расіі з Рэччу Паспалітай. Сюды на нашы тэрыторыі пачалі перасяляцца першыя стараверскія грамады. Трэба сказаць, што гэта не былі адзіночкі, а гэта былі цэлымі такімі супольнасцямі, цэлымі цэрквамі, калі мы сённяшняй мовай кажам. Яны перасяляліся сюды ў двух напрамках. Адзін напрамак гэта з поўначы, з Новгарада ішлі, Пскова, яны перасяляліся на Віцебшчыне, Полацк, Віцебск, Відзы, Браслаў, і перасяляліся таксама з поўдня. З поўдня гэта ў асноўным Гомельшчына, раён Веткі. Раскажыце пра культурныя асаблівасці гэтай рэлігійнай плыні. Культурныя асаблівасці, яны вельмі шчыльна звязаны з рэлігіяй, з верай. Таму што вельмі складана сабе ўявіць, што гэтыя людзі, яны нейкім чынам жывуць асобна культурным жыццём, асобна рэлігійным. У першую чаргу яны дзяліліся на дзве плыні, так званыя папоўцы і беспапоўцы. Былі стараверы, якія са святарамі, і былі якія без святароў, жылі такімі грамадамі. Яны былі людзьмі рускімі. У Беларусі яны вельмі моцна вылучаліся сваёй мовай. Па-другое, яны жылі асобнымі замкнёнымі грамадамі. У іх была асобная нават кухня свая. Яны мелі такія, скажам так, асобныя свае стравы, асобную вопратку, якая не была ў Вялікім княстве літоўскім прынята, асобны іканапіс. Дастаткова вялікая колькасць была розных культурных асаблівасцяў. Стараверы жылі сярод беларусаў. Узаемаўплыў. Вельмі цікавы момант, што нават на беларускую мову зрабілі ўплыў стараверскія паселішчы. Іх было даволі шмат. У канцы 19 стагоддзя быў такі перапіс 1897 году, і на тэрыторыі Беларусі 110 тысяч жыло старавераў, это даволі шмат. Таму нават на беларускую мову тых рэгіёнаў, дзе яны жылі, зрабілі такі ўплыў. Напрыклад, слова «сёння». У літаратурнай беларускай мове мы кажам «сёння». Але там, дзе у тых мясцовасцях, дзе жылі стараверы, дзе было шмат, там «сягоння». Гэтыя такія, на сённяшні момант мы кажам ці русізмы, ці што, але яны такія. Там яны казалі, напрыклад, «памост» па-іхнаму, «падлога па-нашаму». І дзесьці ўжо ў беларускай мове з'яўляецца гэта «памост». Яны казалі слова «байня». «Байня» – гэта лазня, і гэтак далей. Таму, канешне, з іншага боку, яны беларусізаваліся самі. І шмат беларусізмаў ужо ўжывалі ў сваёй мове.
Таму мова вось старавераў, асабліва вясковых, яна такая напалову беларуская, можна сказаць. І, канешне, узаемаўплыў быў у тым сэнсе, што гэта такія людзі прынцыповыя адстойванні сваёй веры. І ў нейкім сэнсе падобныя да іванскіх хрысціянаў у нейкім сэнсе. Таму што ў расійскай імперіі яны ішлі ў адным спісе, што стараверы і іванскія хрысціяне. Гэта заканадаўства аднолькавае было вось да гэтых грамадаў. Стараверы сёння ў незалежнай Беларусі. Стараверы ў незалежнай Беларусі гэта 30 зарэгістраваных грамадаў, якія налічваюць па некаторых звестках больш за 10 000 чалавек. Гэта мы павінны сказаць, што ёсць такія вось культурныя цэнтры і ў Ветцы, ёсць дзесьці не менш за 12 дзеючых цэркваў, у Гомелі ёсць, у Відзах, у Браславе, калі Свята-Успенская царква, звычайна вось гэта стараверская царква. Што датычыцца Беларусі, то яны такімі даволі замкнёнымі супольнасцямі працягваюць жыць, аднак ужо так ці інакш узаемадзейнічаюць з мясцовым беларускім насельніцтвам. І трэба сказаць, што вось Веткаўскі музей вельмі добра паказвае іхную культуру, асабліва іканапіс. Веткаўская школа іканапісу. У нас ёсць асобная праграма, таму можна яе паслухаць. Андрусь, распавядзіце, калі ласка, пра маральныя стандарты старавераў. Датычна маральных стандартаў. Вельмі важны момант, адразу ўсе адзначаюць этнографы, якія наведвалі вось гэтыя вёскі. Это ў 19 стагоддзі было. У тым, што яны не ўжываюць алкаголю і не ўжываюць тытуню. Вось ужо ў 19 стагоддзі гэта было вельмі так выразным момантам, што яны вельмі моцна так сочаць за культурай харчавання. У некаторых вось сагласіях іх лічыцца, што непрыстойна піць каву і гарбату. Што трэба піць нейкі напоі, чабароваць, ці квас піць. Гэта датычыцца больш культурных такіх праяў, не маральных прынцыпаў, але у іх моцныя сем'і, шматдзетныя сем'і. Яны прадпрымальныя людзі. Яны павінны забяспечваць сваю сям'ю і сваю царкву. Яны доўгі час жылі пад ганеннямі, таму вельмі прыхільна ставяцца да людзей, якія падпадаюць пад ганенні. Яны людзі, якія маюць вельмі высокую ступень узаемадзеяння. Калі яны ведаюць, што нехта з іхнай грамады апынуўся дзесьці далёка, ён ідзе шукае, яму абавязкова дапамагаюць. Вось гэта, мне здаецца, такая салідарнасць, мне здаецца, такая вельмі важным момантам. Стараабрадніцтва – гэта вера, царква, культура, свая карціна свету, сукупнасць пэўных поглядаў. Кірыл Атураўскі, Ефрасіння Полацкая, Елісей Лаўрышаўскі па сутнасці былі стараабраднікамі. Сучасныя стараверы лічаць сябе прамымі нашчадкамі старажытнай праваслаўнай царквы з яе старым абрадам і прадстаўнікамі сусветнага праваслаўя. Дарэчы, ёсць стараабрадніцкія прыходы, напрыклад, ва ўсходняй Афрыцы і Пакістане. Таму нам трэба ўсведамляць старавераў і як беларускі, і як сусветны феномен. Нашу беларускую культуру немагчыма ўявіць сабе без стараабрадніцкай мастацкай спадчыны, іканапіс, кнігі, разьбярства. Сённяшняе жыццё і служэнне старавераў не супярэчаць традыцыям беларускай праваслаўнай царквы, а таму яны маюць перспектывы адраджэння. У кожнага свая дарога да Бога. Дзякую, што далучыліся да нашага праекту. Калі ў вас ёсць пытанні, пішыце, калі ласка, на адрас Трансусветнае радыё, урокі гісторыі. Паштовая скрынка 45, індекс 22 40 20, горад Брэст 20, Беларусь. Пакідаю для сувязі электронную пошту rmtwr.by@gmail.com. Шукайце нас на сайце twr.fm. До новых сустрэч!